Калі б Іван Мазепа памёр летам 1708 года, а быў ён тады ўжо не малады, амаль 70 гадоў, то ў гісторыю ён бы ўвайшоў як верны саюзнік Масковій. Ну а як? Сябар Петра I, узнагароджаны ордэнам Андрэя Першапакліканага, удзельнік супольнай з расіянамі вайны супраць туркаў крымчакоў, змагар з русафобіяй на левабярэжнай Украіне. І гэта ўсё цікава, правда? Вось што Мазепу казаў царскі упыр Александр Меншиков. Прямо ты верен царскому величеству, но надобно тебе знамение твоей верности явить и память по себе в вечные годы оставить, чтобы впредь будущие государи ведали, что един такой был верный гетман Иван Степанович Мазепа, который пользу государству российскому учинил. З вами Катерина Водоносова у серии передач «Трызуб и погоня». Сёння пра вернага гетмана Івана Степановича Мазепу. Мы будем разбираться, кому ж ён быў верны? Москве, Швецыі, Украіне, Турцыі, можа быць, сабе? Якую памяць ён па сабе пакінуў? Ну і глобальна Мазепа прайграў ці перамог у гістарычнай перспектыве? І не забываемся на падабайкі пад відэа і думаем над каментарамі. Добра? Так што пачынаем. Адкуль ён такі ўзяўся, Іван Мазепа? Звычайна пішуць, паходзіў з казачага роду, забываючыся дадаць са шляхецкага казачага роду. Яго дзед Міхайла Мазепа атрымаў прывілей яшчэ ад Стэфана Баторыя, а таксама радавы герб Курч. Бацька Адам Стэфан ваяваў у Хмельніцкага і належаў да казачай старшыны. А мама Марыя Магдаліна Макіеўская Мазепа, вядомая мецэнатка, і калі яна ўдавела, то стала ігуменяй Кіеўска-Печорскага манастыра. І захаваўся нават вось такі раскошны партрэт, хаця зараз ідзе дыскусія, ці яна гэта, ці не яна. Калі вы ведаеце дакладна, то пішыце ў каментарах. Дык вось, Іван Степанович нарадзіўся ў 1639 годзе і, як мы бачым, паходзіў з тагачаснай праваслаўнай эліты. Бацькі паклапаціліся, каб ён атрымаў заходнюю адукацыю, як і Хмельніцкі ён вучыўся ў езуітаў. Ён падарожнічаў: Кракаў, Францыя, Нямецчына, Галандыя, Італія. То бок, паводле прафайлінгу, Мазепа меў дзве ідэнтычнасці: рускую, у нармальным, у добрым сэнсе, і заходнюю. Адсюль веданне моваў: лаціна, французская, італьянская, нямецкая, таксама нават татарская. Мазепа быў не проста добрым дыпламатам, ён прыроджаны палітык, макіявеліст, хітры ліс, хітрун, умеў гаварыць так, каб яго слухалі. Гэта не я сказала, гэта ўспаміны сучаснікаў. Цікава, што нават калі Мазепу было ўжо за 60, яго апісвалі як выдатнага вершніка з моцным целам, як у нямецкага рэйтара. А галоўнае, бліскучыя вочы. Погляд, маўляў, нейкі асаблівы ў яго быў, ён заварожваў. Дарэчы, кароткі автоп. Вось гэта на скрыншоце не Мазепа. На помніку вось тут не Мазепа. Гэта яго сучаснік з сапегаў, калі што. Гэта да пытання, каб быць уважлівым з крыніцамі. Google часам памыляецца. Вось так. Дык пра што я? Іван Мазепа, інтэлектуал, лавелас, суворы, грацыёзны, арыстакрат. Магчыма, акурат гэтым ён і рабіў уражанне на топавых тагачасных палітыкаў. Магчыма, праз гэта акурат маскалям нават па смерці Мазепы трэба было неяк яго прынізіць. Так і прыдумалі, што Мазепа памёр ад таго, што яго заелі вошы. Нармальны такі чорны піар, каб яно пераказвалася з вусна ў вусны, як байка, а потым яшчэ Пікуль пра гэта напісаў, вялікі гісторык. А чаму так? Бо маскалям Мазепа добра насыпаў солі на хвост. Адсюль і анафема, і вошы, і таўро предателя. Пра гэта зусім хутка пагаворым. Мазепа – культавы персанаж еўрапейскай культуры. І так, я не гаварылася. Байрон, Юго і іншыя звярталіся да вобразу Мазепы ў сваіх творах. Тое самае і ў жывапісе: Верне, Делакруа, Буранже. Прычым цікава, што яны малявалі не Мазепу гетмана, а маладога Мазепу, прывязанага да каня.
Што гэта значыць? О, гэта цалкам такі праметэўскі сюжэт. Чалавек пакараны за прагу да свабоды, унутраны агонь, а вакол ваўкі, пагоня, такое сабе дзікае паляванне. А справа была ў наступным. У Варшаве Мазепа служыў пакаёвым, гэта значыць ад'ютантам, у караля Яна Казіміра. Там яшчэ ён нораў свой і выяўляў, ён канфліктаваў і за абразу адразу хапаўся за зброю, яго і выслалі тады дадому. Але па легендзе Мазепа яшчэ і заходжваў да жонкі нейкага шляхціча, за што той яго і пакараў. Так і пайшла вось гэтая байка. Муж ягонай каханкі, дазнаўшыся пра гэта, велеў прывязаць Мазепу на ім да дзікага каня і выпусціць на свабоду. Конь быў з Украіны і ўцёк туды, пацягнуўшы на сабе Мазепу паўжывога ад стому і голаду. Яго прытулілі мясцовыя сяляне. Дзякуючы розуму і адукацыі ён карыстаўся пашанай у казакоў, слава яго расла, таму цар быў вымушаны аб'явіць яго украінскім гетманам. Зразумела, што гэта такая казачка для заходнееўрапейскага чытача, які не ведае, дзе знаходзіцца Украіна, хто такія казакі. Але факт, кар'ера і рэпутацыя нашага героя ў нейкі момант былі проста зламаныя, знішчаныя. У 1663 годзе Мазепа аказваецца на радзіме ў бацькоўскім маёнтку. І хто ж ведаў, што гэта яшчэ не канец, а толькі пачатак ягонай гісторыі. Мазепу хутка заўважыў гетман Дарашенка. Яму давяраюць, ні многа ні мала, ехаць пасланцам у Стамбул. Па дарозе яго бяруць у палон казакі з канкуруючай фірмы Самайловіча, але і таму ён таксама падабаецца. Памятаеце, Мазепа умеў гаварыць так, каб яго слухалі. Самайловіч адпраўляе яго ў Маскву, ў маларасійскі прыказ. Гэта такое міністэрства, скажем так, якое займалася украінскімі справамі. Вось такімі словамі. Ты у маларасійскім прыказе шчыра распавядзі аб усім, што нам тут казаў пра Дарашэнку. І пра хана, і пра Сірка, і пра ўсё іншае, нічога не ўтойвай. Жадаю табе шчаслівай дарогі і хуткага вяртання. Але шчырасць – гэта не пра Мазепу. Ён перабіраецца ў левабярэжную Украіну, лаяльную да Масквы, і там робіць кар'еру. У 48 гадоў, у 1687 годзе, ён стае гетманам, прысягае на крыжы і Евангелі. Не Масква яго прызначае, а казакі выбіраюць, хаця і пры падтрымцы Масквы. І пачалося. Мазепа вельмі хутка перайграў усіх сваіх добразычліўцаў. І Самайловіча, і Галіцына. Неўдзячнасць да колішніх пратэктараў – гэта такое залатое правіла палітыкі, напэўна. Калі вы не згодныя, то напішыце, калі ласка, ў каментарах. Расійскія гісторыкі акцэнтуюцца на тым, як Мазепа ўдзельнічаў у паходах Пятра супраць Крыма і туркаў. Азоўскія паходы, штурм фартэцаў, пабудова сваіх фартэцаў на Дняпры і, канешне ж, ваяжы ў Маскву раз на год, а то і часцей для сустрэчаў з государем. Таксама падаўленне русафобіі на месцах. Быў такі вайскавы пісар Петрык, які зацеяў авантуру з татарамі, каб скінуць Мазепу, і ішоў акурат з такой антырасійскай праграмай збавіць народ ад няволі маскалёў. Але без поспеху. Цікавы сам факт, што Мазепа на той момант паўстанне Петрыка і прыдушыў. Во як. Але Мазепа, ён жа прагматык. Паўстанне не мела шансаў, а ён вырашыў выкарыстаць час і магчымасці. Ён запускае рэформы, бярэцца за гаспадарку, спрыяе гандлю, робіць такія лайтовыя вельмі падаткі, а недзе іх увогуле прыбірае, то бок ён спрыяе бізнес-клімату. Ён жа патрон Кіева-Магілянскай акадэміі, бо разумее, адукацыя яна руліць, яна патрэбная свая кузня кадраў для войска і дзяржапарату. Абмяжоўвае казачыя правы і вольнасці, што, канешне, не ўсім падабаецца, але гэта крок у бок абсалютызму цалкам лагічны на той час. Бо наперад выходзяць тыя дзяржавы, дзе руліць абсалютызм. Гэта еўрапейскі, так бы мовіць, тренд. Інакш вертыкаль не пабудуеш. Чаму, уласна, Рэч Паспалітая имела цэлую гару палітычных праблемаў, з якімі так і не дала рады ажно да самых падзелаў. У чым сэнс?
Не разрываючы з Масквой тут і зараз, Мазепа выбудоўвае і адбудоўвае сваю дзяржаву. Ён рыхтуе падмурак да развароту ў бок незалежнасці і ў бок Еўропы. Ён бярэцца таксама і за ідэалогію, што немалаважна. Ён падкрэслівае пераемнасць сваёй дзяржавы з кіеўскай Руссю. І тут адразу ўзнікае пытанне, а да чаго тут Раманавы? Якое яны маюць права на Кіеў і ўкраіну наогул? Мазепа ўводзіць тэрмін «паспалітая шляхта», то бок народная шляхта. Гэта і ёсць казакі, палітычны народ, не толькі людзі зброі. То бок, вось гэта, напэўна, самае важнае. Мазепа – дзяржаўнік, таму размовы пра тое, колькі сёлаў яму належала, колькі, не ведаю, рыбных ставоў і гэтак далей, гэта проста пераключэнне ўвагі на дробязі з сапраўды важных рэчаў. А калі пра асабістае, то, канешне, гэта быў чалавек барока ва ўсім. Уласнік каласальнай бібліятэкі, калекцыі старажытнасцяў, перасопніцкае Евангелле, на якім сёння складаюць прысягу прэзідэнту ўкраіны з калекцыі акурат Івана Мазепы. Паэт, музыка, мецэнат, Батурин, сталіца Мазепы, стае ўкраінскім Версалем. Місто прегарне, прекрасне, чарівне, як пісалі сучаснікі. Мы тут рызыкуем зваліцца ў дробязі, калі пачнем пералічваць усё зробленае Мазепам. Вайсковыя, бізнес-праекты, але як сутнасць, што важна. Ён злавіў фішку. Украіна не можа выбіцца на геапалітычную арэну выключна як вайсковая карпарацыя, бо ў такім выпадку гэта гісторыя пра вечных наймітаў, якімі карыстаюцца туркі, палякі, маскалі, іншыя гульцы, карацей. Каб стаць дзяржавай, суб'ектам палітыкі, трэба мець ідэалогію, бізнес-план, закон, мець дызайн той самай дзяржавы. Над гэтым акурат ён і працаваў. І ўся рэшта, жывапіс, архітэктура, гэта такія прыкладныя рэчы, як той самы палац у Батурыне, ад якога нічога не засталося. Гэта не пра панты, гэта пра месца, куды не сорамна запрасіць манархаў. Гэта прадстаўнічая функцыя, адсюль гэты лоск. Таму яго і заўважалі, ён увайшоў у еўрапейскі палітыкум і меў не толькі ордэн Андрэя Першапакліканага, але і ордэн Белага Арла, напрыклад. І тытул князя Свяшчэннай Рымскай імперыі. Гэта як запрашэнне ў клуб абраных. Ён палітык еўрапейскага маштабу. Украіна – гэта суб'ект, не правінцыя. Таму і пытанне крутога развароту, выхаду з маскоўскай арбіты было насамрэч пытаннем часу. І вось, нарэшце, час надышоў. Паехалі! Сябры, калі вы хочаце, каб нашае відэа убачыла як мага больш людзей, калі вы хочаце, каб мы выходзілі надалей, калі наш контент лічыце вартым, цікавым, то мы вельмі чакаем на вашу падабайку, падпіску і каментар. І донат, канешне, калі вы не ў Беларусі, і для вас гэта бяспечна. Дзякуй вялікі! Час надышоў падчас паўночнай вайны. Пра тую вайну і пра Карла XII я рабіла асобны выпуск. Паглядзіце, калі з нейкіх незразумелых мне прычын яшчэ не глядзелі. Пётр заварвае гэту вайну, Мазепа яго саюзнік. Да гетмана раз за разам шукаюць ключык дыпламаты Карла XII, кшталту давай да нас. Адной з самых вядомых пераможчыцаў была шляхцянка Анна Дольская. І вось пытаннечка, чаму Мазепа не абраў шведскі бок адразу? Чаму ён цягнуў да 1708 года? Я, канешне, не карыфей у мазепазнаўстве, але сітуацыя бачыцца наступным чынам. Мазепа здагадваецца, што Пётр плануе зламаць хрыбетнік гетманшчыны, увесці і пакінуць там свае войскі, чынавецкі апарат, а казакоў, якім гэта не падабаецца, проста выселіць куды-небудзь за Волгу. Але калі рыпнешся адразу, цябе проста ізалююць і адрубяць галаву.
вось гэты царскі вупыр меншыкаў, даруйце мне гэтае значэнне, ён насамрэч толькі гэтага і чакаў. На словах рассыпаўся ў кампліментах да Мазэпы, згадайце цытату на пачатку выпуска, а па факце ён сам меціў у генерал-губернатары Маларосіі, таму і вышукваў малейшай праявы нелаяльнасці, каб першым данесці гэта Пятру. Ну і ўзяць Украіну як прыз. Нармальная тэма. Дык вось, пасля перамогі пад Галоўчынам Карл XII на піку поспехаў плануе браць Маскву і там прыняць капітуляцыю Пятра. Пры гэтым адкідае прапановы Пятра пра мір, а той быў згодны пакінуць за сабой толькі Пецярбург, а рэшту забірайце. Крэпка тады спужаўся. Шведскія войскі робяць манеўр на поўдзень, а Мазэпа робіць свой канчатковы выбар. Ён едзе да шведаў. Пётр, якому пра ўсё гэта данёс Меншыкаў, выдае маніфест. Гетман Мазэпа, забыв страх Божий и свое крестное целование, отъехал к неприятелю, шведскому королю, по договору, заключенному прежде с ним и с Лещинским, дабы при их содействии поработить малороссийский край по-прежнему под польское владение и отдать в унию Божие и славные монастыри. Як тады, так і зараз маскалі паталагічна не могуць пагадзіцца са стратай Украіны. Гэта просто іхны страшны сон, nightmare. Пачынаецца страшэнная помста. І тут вельмі цікава прасачыць механіку іх дзеянняў, бо па сутнасці нічога не змянілася за 300 гадоў. Я зараз раскажу. Глядзіце, перш за ўсё, маскалі ініцыююць перавыбары гетмана, бо ім тэрмінова патрэбны свой, лаяльны. У глухаў падцягваюць казачых палкоўнікаў і старшыну, каб абстряпаць дзельцы. Там яны выбіраюць між Скарапацкім і Палуботкам, хоць выбірае, канешне, Пётр, дэмакратыя тады ўжо скончылася. Войскі Меншыкава бяруць Батурын, гетманскую сталіцу, і учыняюць сапраўдны генацыд. Паказальны генацыд. Гэта менавіта тэрор, акцыя застрашвання. Усю канцылярыю, паперы вывозяць, а насельніцтва пагалоўна вынішчаюць. Батурын, уключна з палацам, паляць. Попел Батурына робіць моцнае ўражанне на ўсю гетманшчыну. А яшчэ маскавіты, яны ж любяць рытуалы. Адбываецца пакаранне смерцю, казнь пудзіла Мазэпы. Толькі ўдумайцеся, наколькі яны хворыя. Я не буду матюкацца. Просто хворыя. Карацей, яны зрабілі эшафот, на ім павесілі пудзіла, сарвалі з яго андрэеўскую стужку, а потым пудзіла цягалі прывязаным да каня. Вось гэтая любоў вычварная да рытуальных нейкіх прыніжэнняў, рытуальны садзізм. У іх чамусьці гэта норма, я не разумею. Узгадайце вось гэтае пасмяротнае паруганне царя Дмітрыя, лжэ-Дмітрыя, як у іх там кажуць. Больш за тое, Пётр загадаў адліць 5-кілаграмовы ордэн Іуды са срэбра, якім меў узнагародзіць свайго здрадніка. Ён не губляў надзеі асабіста сустрэцца і пакараць такі Мазэпу. Як бы гэта выглядала, вы можете сабе дафантазаваць, як кажуць, тамада весёлыя конкурсы, інтарэсныя. Але і гэта яшчэ не ўсё. Маскоўскія папы абвяшчаюць анафему вору і изменнику Мазэпе за крестопреступление і измену великому государю. Гэта вельмі цікавы кейс, бо іхная царква штогод зачытвае гэтай спісы праклятых, а часам абнаўляе іх. Напрыклад, у 1801 годзе з 12 асобаў са спісу пакінулі адно Мазэпу і Грышку Атрэп'ева. І Мазэпа ў тым спісе да гэтага часу. Прэзідэнт Ющенка ў сваю кадэнцыю спрабаваў дамовіцца, каб Мазэпу амніставалі. Наіўны, напэўна. Была нават створана нейкая камісія, але без вынікаў. А ведаеце, які быў аргумент з маскоўскага боку? Каб зняць анафему з Мазэпы, Мазэпа павінен пакаяцца, а ён жа не каецца. Прості, Господі. Таму нічым не можам дапамагчы. Карацей, праклён, верагодна, будзе існаваць да таго часу, пакуль існуе маскоўскі патрыархат. Амін. Але вернемся ў 1708 год. Што яшчэ робяць маскалі?
Яны купляюць сабе прыхільнікаў. Шчодра ўзнагароджваюць чарнігаўскага палкоўніка Палуботка. Таксама палкоўніка Івана Носа, які дапамог узяць Батурын. На калабарантах яны насамрэч ніколі не эканомілі. Цар абяцае плаціць за кожнага забітага ворага за галаву, а прыхільнікам Мазэпы абяцае амністыю, але падманывае, бо перабежчыкаў люта проста караюць з фармулёўкай «амністыя скончылася». Паталагічная ненавісць да мазэпінцаў чытаецца ў стаўленні да палонных. Швед Нордберг, таксама палонны, узгадвае: мазэпінцаў, якія былі ўзятыя ў палон і большай часткай самі здаліся, чакалі жахлівыя пакаранні. Ім ламалі рукі і ногі, выстаўлялі на калёсах знявечаныя целы. Іншых вешалі ці садзілі на палю. Іншых высылалі падалей у Архангельск, у Сібір, і гэта ж тычылася сем'яў нелаяльных казакоў. Сэнс у тым, што Масква ўжо тады практыкавала датычна Украіны практыку выпаленай зямлі і замены насельніцтва. Нелаяльных тут быць не павінна. Адных купіць, іншых знішчыць. Што было далей? Далей была катастрофа пад Перавалочнай. Палтаўская бітва была, і быў дзікі бег праз стэп і бездарожжа, адступленне на захад рэшткаў арміі Карла XII і самога Мазэпы. Маскалі іх пераследуюць, бо ёсць царскі загад узяць жывымі. Акурат гэты бег перагукаецца з жывапіснымі сюжэтамі, дзе маладога Мазэпу нясе коня вакол зграя ваўкоў. Далей былі бандэры ўжо на тэрыторыі падкантрольнай Турцыі. Мазэпа на той час цяжка хворы, яму 70, калі што. Пётр спрабуе выкупіць Мазэпу ў туркаў за 300 000 талераў, але падзішах адкідае гэтую прапанову. І ў навальнічную ноч з 21 на 22 верасня 1709 года Іван Сцепанович Мазэпа аддаў Богу душу. Яго пахавалі раскошна. 6 коняў, на якіх сядзелі казакі з выцягнутымі шаблямі, цягнулі воз струною. Працэсія ішла з удзелам Карла XII, замежных паслоў, шведаў, казакоў, янычараў. Побач на конях пляменнік Мазэпы Андрэй Вайнароўскі, яго пераемнік Піліп Орлік, будучы гетман. Наперадзе неслі гетманскія клейноты, булаву, прыўкрашаную каштоўнымі камянямі і пярлінамі, сцяг і бунчук. Шведы ішлі з фанфарамі, казакі з трубамі. Апошнімі ў доўгай працэсіі ішлі палякі, армяне, татары і цыгане. Усё гэта выглядае як пахаванне антычнага героя, але магілу гетмана абрабавалі ў першую ж ноч. Яны золата шукалі. Далей была цэлая прыгода з перапахаваннем, бо Мазэпа, які ахвяраваў грошы на храм гроба Гасподня ў Іерусаліме, хацеў спачыць менавіта там. Вайнароўскі дамаўляўся пра гэта з султанам, труну везлі па зямлі і па моры і ўрэшце пахавалі ў Румыніі ў манастыры святога Георгія, які належаў Іерусалімскаму патрыархату. І лёс гэтай магілы трагічны. У 1960-х румынскія ўлады зруйнавалі і тую царкву, і манастыр, і могілкі побач. На гэтым месцы паставілі жылую забудову з кватэрамі для будаўнікоў румынскага сацыялізму. Таму вярнуць прах Мазэпы, парэшткі яго, нават фізічна немагчыма, пры ўсім жаданні. Ну і вось, што гэта такое? Гэта бесслаўны канец? Або Мазэпа, гэты герой вогненнай стыхіі, усё ж вярнуўся на радзіму? У сённяшнім Батурыне Чарнігаўскай вобласці нічога не нагадвае пра колішнюю сталіцу роўную Кіеву. Місто прыгарнае, прекраснае, чарівнае. Дык, можа быць, усё было дарма? Ці варта было лезці супраць маскалёў? Можна ж было адседзецца, а? Давайте зірнем на гэта па-іншаму. Магчыма, не дарма прэзідэнты Украіны складаюць прысягу на перасопніцкім Евангеліі, якое паходзіць з мазэпавых збораў. Не дарма Іван Сцепанович глядзіць на нас з 10-грывеннай купюры, а Мазэпінка – гэта пазнавальны элемент уласна украінскай вайсковай уніформы. І 100 гадоў таму і зараз. Іван Мазэпа – гэта дзяржаўнік, візіянер. Ён убачыў Украіну ў перспектыве аб'ёмна, як штосьці важнае, як суб'ект еўрапейскай палітыкі, не як часовую базу для кармлення, не як падсобную гаспадарку,
а як праект скіраваны ў будучыню. І акурат у будучыні яго праекты прараслі і далі плён. І яны перамаглі. І на тле гэтага размовы пра казну Самайловіча, пра золата, пра мазэпавых каханак, яны проста не маюць сэнсу, бо гэта ўсё пыл. Спадчына Мазэпы – гэта не золата, якое шукалі ў яго магіле. Гэта Украіна. Ні многа, ні мала. А вы як думаеце? Пішыце ў каментарах. Канешне, калі і для вас гэта бяспечна. А сёння мы развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.